У драматычным тэатры прэм'ера у маленькай сядзібе рэжысёра Саўліуса Варнаса дзеюцца таямнічыя містычныя справы. Неверагодны энергетычны сімбіёз польскай драматургіі, літоўскай рэжысуры і беларускага акцёрскага майстэрства найчыстымі потокамі сапраўднай творчасці разліўся па сцэне магілёўскай драмы. Прекрасно, очень красивый спектакль, такой, высоко эстетический, я бы сказала, в чистое искусство. Такое, значит, наверное, я думаю, сравнивая все, что у нас есть в Беларуси, такой красоты у нас нигде нет, со смыслом красоты. Гэта чацвёртая рэжысёрская работа Саўліуса Варнаса ў магілёўскай драме. Спектакль у маленькай сядзібе па аднайменнай п'есе польскага празаіка і драматурга Станіслава Віткевіча мерна і павольна акутваў публіку гіпнатычным туманам. Сегодня на серьезные темы прямо говорить нету смысла. Никто не услышит. Можно говорить самые правильные вещи, они не доходят. Слова уже потеряли смысл, да? Цену. В театре надо создавать мир, да? Какой-то свой мир, в котором соприкасается зритель, который приходит. И он слышит тишину, он слышит звуки, он видит какие-то знаки. И это дает ему больше информации, нежели прямая речь, хотя и очень мудрая и правильная, да, но недостижимая. А это должно достигать подсознательного, каких-то глубинных наших корней. Каб лепей зразумець спектакль, трэба крыху ведаць і пра драматурга. Станіслав Віткевіч – постаць першага пакалення польскага авангарду. Ні на каго не падобны, ён дзіўны, жахлівы, гратэскавы, зруйнавальны і трагічны. Яго спадчына не надта знаёма беларускаму гледачу. Эстетику Виткевича у нас сегодня мало кто знает и понимает, и может ее играть. Я вижу, как своим путем идет, создавая свою театральную систему, свой театральный язык, Саўліус Варнас. И то, что он делает, это очень дорогого стоит. Казачная сцэнаграфія выткана з залатога лісця, серабрыстай імгі і люстраных блікаў. Гэткая фантастычная існасць заслуга мастака па касцюмах і сцэнографа Юрата Рачынскайте. Усе адкрыцці і метамарфозы адбываюцца ў невялікай сядзібе. Прывід матулі сямейства, што не так даўно памерла, пераблыта ў заведзенае уладкаванае існаванне ўсіх герояў. Кожны з іх надзелены запалам. Свядомасць паўна вар'яцтва і тугі. Істэрычны смех тут мяжуецца са слязамі. Балезныя крыкі спыняюць рэвальверныя стрэлы. Рэальнасць і іншасвет сціраюць свае межы. Прекрасные актерские работы. Просто прекрасные. Растут и растут. И вот я вижу, как Кулешов становится просто очень крупным мастером. Я даже не ожидала, что такой будет большой прогресс за это короткое время. Ну и не могу даже ни про одного сказать, что кто-то играет хуже. Потому что каждый очень точно работает в том, что задал режиссер. Так что я поздравляю театр. Інфернальнае дзейства ўсяго спектаклю падобна наркатычным галюцынацыям, павуціннем сэнсаў чапляецца за свядомасць. Заехаць у маленькую сядзібу значыць трапіць у іншы свет, значыць схавацца ад інфапатокаў тэлебачання і інтэрнэту, адкрыць сваю падсвядомасць для прыняцця чыстага мастацтва. Мне кажется, что только искусство может спасти. Главное, что если вот спектакль коснется, да, он заставит человека искать себя, искать смыслы, искать ответы на метафизические вопросы. Искусство имеет свои средства, и свою силу, и свою привлекательность, свою магию, да, которую надо постигать. Прэм'ерныя паказы спектаклю ў маленькай сядзібе ідуць штодня да 19 красавіка.